Вялікі пост пачынаюць праваслаўныя хрысціяне. Гэта самы строгі і доўгі з мнагадзённых царкоўных постаў. Ён прадоўжыцца 7 тыдняў з 15 сакавіка да 1 мая, да ўзнёслай урачыстасці Вялікадня. Перад Вялікодны пост нагадвае вернікам пра 40 дзён, які Ісус правёў у пустыні. У гэты час непажадана ўжываць мяса, малако, яйкі, рыбу. Аднак сутнасць выканання посту, нагадвае царква, гэта не столькі абмежаванне ў ежы, колькі час для малітваў, самаўдасканалення і духоўных подзвігаў. Першы і апошні тыдзень Вялікага посту – самыя строгія. На час устрымання прыпадае вербная нядзеля і страсная сядміца. 2 мая праваслаўныя хрысціяне сустрэнуць светлае Хрыстова ў Васкрэсіне. Азначым, што каталікі Вялікдзень сёлета адсвяткуюць 4 красавіка.